Напередодні галоўнай палітычнай падзеі года выбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь важна звярнуць увагу моладзі на асаблівасці электаральнай кампаніі. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі з гэтай мэтай ладзіць спецыяльны праект «Азбука грамадзяніна». Сёння ўдзельнікамі дзелавой гульні сталі маладыя працаўнікі гомельскай мытні. Як прайшла інтэрактыўная сустрэча, ведае наш корэспандэнт Павел Міхно. Інсцэніроўка працэсу правядзення галасавання, падлік галасоў выбаршчыкаў і парадак правядзення выбараў прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. У ходзе дзелавой гульні «Азбука грамадзяніна» версія 2.0 маладыя супрацоўнікі мытні змаглі адчуць сябе ў ролі членаў выбарчых камісій і назіральнікаў. У працэсе гульні з дапамогай мадэлявання розных сітуацый удзельнікі дыскутавалі на тэму неабходнасці прыняцця ўдзелу ў выбарах, абмяркоўвалі патрабаванні, што прадаяўляюцца да кандыдатаў у прэзідэнты краіны. Я считаю, что эти встречи весьма полезны не только для работающей молодежи, но и для подрастающего поколения. Они воспитывают и формируют самосознательность, активность в нашей избирательной системе, в становлении личности. Проект Гомельской городской организации БРСМ закликаны повысить цікавасць до выборов как наиважнейшей политической подеи, атрымать новые веды по уделе у выборчем процессе. На деловой гульни присутничал и начальник Гомельской мытни Феликс Яшков, который высоко оценил уклад молодежной организации у патриотичное выхование сучасной молоди и формирование ее каштовностных ориентиров. Безусловно, те, кто принимает участие в этой деловой игре, серьезно относятся к тем вопросам, которые обсуждаются, а вопросы на самом деле серьезнейшие, наиважнейшие – это избирательная система Республики Беларусь, это механизм выбора президента Республики Беларусь. И я думаю, что каждый социально активный гражданин должен в этих вопросах ориентироваться, а проводимая деловая игра, безусловно, поможет это сделать. Деловая гульня прошла цікаво и займально, а у завершении встречи Феликс Валентинович уручил членские билеты мытникам, которые уступили у рады БРСМ. Павел Міхно, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».